Привитание, сябры! Добрый вечер, а мы тут такое придумали, Буслик, такое! молчи. Буслик, детки сами все убачать. Ну, добро. Значится так. Коли Ілінка з'явится, мы ляльку с-под стола показываем. И яна з Ілінкой вітається. Здорово! А хто буде за ляльку говорить? Ну як хто? Ой, а на самой справе кто? Ну ж с тобой хлопчики, и голоси у нас не зовсім дявочие. Так, Еліна одразу здогадається. Буслик, твой голос больше писклявый. Поспробуй сказать что-нибудь, як дівчинка. Я не вмію, як дівчинка. І потім я зовсім не артист. Ти сам поспробуй. Ну, слухай. Надійшов веселий час. Запрошаю на кермаш. Як тобі? Ні, твій голос, як не міняю, все одно знайомий. Елінка нас мігом розсекретить. Ой-ой-ой-ой, що робити? А нехай лялька гэта іншаземка будзе, нібы яна па-нашаму размаўляць не можа. Ой, Буслик, гэтая лялька талака. Яна наша беларуская восень, таму не можа іншаземкай быць. Ой, Буслик, прыйдзецца табе яе агучваць. Не, я не змагу. Зможаш. Усё калісьці ў першы раз адбываецца. Але Нічога не хочу слухаць. Пад стол хавайся, інакш сюрпрыз, да якога мы столькі рыхтаваліся, не атрымаецца. а ты мне падкажаш, калі з-пад стола выскокваць? Я табе умоўны знак дам. Ну, напрыклад, о! Зразумеў? Ага. Добрый зорный вечер, девчонки и хлопчики. Космичное привитание, Топочка. Прывітанне, Ліночка! Якая ты сёння прыгожая! Только сегодня? Ды не, ты заўсёды прыгажуня. Але сёння у гэтым восеньскім вянку асабліва. Ой, дякуй, Топа. А что с тобой? Ты не захворел? Ды не, усё добра. Просто хвалююся, бо зараз до нас хтосьці прыйсці павінен. Кто? Одна особа, якая чамусьці саромеецца паказвацца. Завітала я ў наш край, усім радасць прынесла. Добрый ураджай. Ух ты, якая незвычайная лялька. Да яшчэ і гаворачая. Знаёмся, Іліночка, гэта талака, лялька восень. А і яна табе яшчэ нешта сказаць хоча. Ну так хочу. Ой, от старанной працы выросли на градцы вось такие бураки, вось такие, такие. Агуркі, Огурки, пусты. а капусты. А капусты качаны вось такой велічыны. Вось такой. Ну я ж казаў, што артист мяне кепскі. Ад хвалявання словы забыў і увесь сюрпрыз сапсаваў. Ну что ты, маленький, ничего ты не сапсавал. И господыня восень у тебя атрымалася цудоўная. Эліночка, гэта не я ляльку зрабіў. Я толькі стараўся яе ажывіць. А зрабілі такую прыгажосць наши добрые знаёмыя. Матуля Ларыса, тата Васіль і дачка іх Ася Зубок, вучаніца сярэдняй школы нумар 69 горада Мінска. Ой, якія малайцы! Мне так падабаюцца тыя, хто ўмеюць сваімі рукамі стварыць казку. А мы хотели табе сюрприз зрабіць. Хотели, каб гаспадынька восень восеньскія загадкі позагадвала. Не атрымаўся сюрприз. Яшчэ як атрымаўся. Я першую загадку вашу не адгадала. Ты якую загадку? Буслик же яшчэ не паспеў табе нічога загадаць, Эліна. Я не могла зразумець, хто гаворыць замест лялькі. Думала, мабыць, Яна, а гэта аказаўся Буслик. Значит, не такі ўжо я і дрэнны артыст. Ну вось, а ты баяўся.
А хочеш, Еліна, ми з топом тобі восінські загадки разом загадаємо? Вядома хачу, я загадки вельмі люблю. Тоді слухай, що у родним нашим краї поважають, що хлібом другим називають. А я про гэта чытала нешта. Другі хлеб. Гэта бульба. Правильно! Бульбинка, белорусочка, пекная паненочка, шэрая сукеночка, зеленая хусточка. Як цудоўна ты сказаў, буслічак. Просто калі сядзіш не пад столом і не трэба нікога агучваць, не так хвалюйся, і слова не забываецца. А зараз наступная загадка. От бабуля важно села, і глядзіць яна не смела. У зямлю схавала лапаць, як зачэпіш, будзе плакаць. Гэта важная бабуля называецца... Цыбуля. Правильно, малайчына, Іліначка. А ведаеш, што ты і сама ў гэты вянку на восень падобная. Думаеце? Ты нібы малодшая сястрычка нашай восені. А калі так, можа, і мне можна загадку загадаць? Я не супраць, калі ты ведаеш восеньскія загадкі. Трэба падумаць. О, на галінцы вісіць невялікі калабок. Сам жоўты і чырвоны бок. Гэта Яблычак. цудоўна. Вось трымайце вам па духмянаму яблычку. Ух ты, дзякуй, Ліночка. А на твоей планете что, так само яблочки растут? Так, толькі мне вашыя на смак болей падабаюцца. А па выглядзе яны на нашы, адзін у адзін падобныя. Зараз мы галактычныя яблочки продегустируем. А ты пакуль, Ліна, з гледачамі мультик паглядзі. З задавальненнем. Хутка і да нас зіма прыйдзе. Але пакуль яшчэ восень. Апошнія яе дзянькі. І ў нас атрымаўся цудоўны восеньскі вечар. Дзякуй вам, сябры. Мы рады, што табе спадабалася. Ну а зараз зубкі чысцім, тварыкі і лапкі мыем. І ў ложачкі бяжым. Добрай ночы і зорных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.